Вы калі-небудзь думалі, колькі народу магло б жыць у Беларусі без усіх гэтых шматлікіх войнаў і перасяленняў? Я вось падумаў і стала цікава. Бо, напрыклад, беларускія ўлады заявілі, што калі б не другая сусветная вайна, то на нашай тэрыторыі жыло б 17 мільёнаў чалавек. Цяпер жа крыху больш за 9. У гэтым плане Беларусь можна было б параўнаць з Румыніяй, дзе пры амаль такой жа плошчы жыве 19 мільёнаў. Але маем, што маем. Таму сёння пагаворым пра тое, як змяншалася наша колькасць. Чаму ў 17 стагоддзі насельніцтва Беларусі знізілася ўдвая, і прычым тут славутая шышва? З-за чаго 100 гадоў таму амаль мільён беларусаў аказаўся ў эміграцыі. І як США і Брытанія вярнулі на нашу радзіму каля 520 тысяч чалавек. Здаецца, праз гэты выпуск нам усім лягчэй будзе адказаць, чаму мы такія, якія ёсць. Але адразу скажу, беларусы вельмі крутыя. З вас падабаешка, калі згодны, і рушым наперад. «9 мільёнаў беларусаў. Гэта шмат ці не? Чарканіце, калі ласка, ў каментарах. Зроблена? А я пакуль пагуляю ў душнілу і скажу, з якога боку паглядзець. Калі параўноўваць з часам позняга палеаліту, калі на тэрыторыі Беларусі ва ўмовах ледавіка адначасова пражывала ўсяго некалькі дзесяткаў чалавек, то здаецца няблага. Але давайте сур'ёзна, у нас жа салідны гістарычны праект. На сярэдзіну першага тысячагоддзя праз Беларусь актыўна ішло перасяленне народу. У нас тут нават готы былі. Не тыя паклатыя падлеткі ў чорным адзеянні на пачатку 2000-х, а старажытныя германскія плямёны, якія развалілі рымскую імперыю. Дарэчы, калі цікавіць гісторыя готаў у Беларусі, пішыце, можам зрабіць і такі выпуск. Так вось, у сярэдзіне першага тысячагоддзя на тэрыторыі сучаснай Беларусі уже жыло 80-100 тысяч чалавек. Але самы значны скачок росту насельніцтва, кажу як нейкі чыноўнік, адбыўся пры Вялікім княстве Літоўскім, якое паўстала ў сярэдзіне 13 стагоддзя. Праз 300 гадоў пры залатым веку ВКЛ яго насельніцтва складала каля 3,5 мільёнаў чалавек, палова з якіх 1,75 мільёна у межах сённяшняй Беларусі. Для прыкладу, у Англіі тады было прыкладна столькі ж, колькі ў ВКЛ. Такую краіну згубілі. Вялікае княства Літоўскае адыграла вырашальнае значэнне для фарміравання беларускага народу, паколькі менавіта тады розныя плямёны, памятаем базу, крывічы, дрыгавічы, радзімічы, апынуліся ў агульнай дзяржаве. Рэч у тым, што амаль усю нашу тэрыторыю на сярэдзіне 13 стагоддзя займалі лясы, а гэта добрая крыніца ежы, як і рэкі, якімі мы багатыя. Асваенне лясоў пашырыла абжытую тэрыторыю і сукупна з паляпшэннем агульнай культуры земляробства спрыяла росту насельніцтва, ды стварала ўмовы для з'яўлення новапрыходцаў. Варта вызначыць, што межы ВКЛ не былі аднароднымі, і яны таксама змяняліся. Ішла каланізацыя памежных тэрыторый. Усё ж нездарма беларусаў нават у 19 стагоддзі ўсё яшчэ фіксавалі на Смаленшчыне і Пскоўшчыне. А самае галоўнае, адбывалася ўнутраная каланізацыя. Але цікава, што на тэрыторыі сучаснай Беларусі жылі не толькі адныя беларусы. Пры Вялікім князе Гейдаміне на тэрыторыі краіны з'явіліся перасяленцы з Залатой Арды і Крыма, якія ўжо ў 1319 годзе ўтвараюць асобны атрад у складзе войска ВКЛ. Сённяшніх іх нашчадкаў мы агулам называем беларускімі татарамі, што не зусім дакладна, але як ёсць. Уявіце іх значэнне ў нашай гісторыі, калі ў іх была нават свая татарская пагоня. Афігелі, так? Шмат татараў трапілі ў Беларусь пасля прайгранай вялікім князем Вітаўтам і яго хаўруснікам Тактамышам бітвы на Ворсле супраць Тамерлана ў 1399 годзе. Тая бітва была паводле маштабу нават большая за Грунвальдскую, і ў ёй па розных падліках удзельнічала да 130 тысяч чалавек. Калі цікавы выпуск пра гэтую гісторыю, таксама дайце нам ведаць. У выніку Тактамыш сеў у лідскім замку, а татары, якія прыбылі з ім, расселіся вакол сталіцы ВКЛ Вільні. На тэрыторыі Беларусі гэта Юе, Ліда, Навагрудак, Гродна, Клецк, Мінск. У іх былі свае харугвы. Так, у 16 стагоддзі велікалітоўскія татары выстаўлялі да 2000 коннікаў і мелі асобны род лёгкай кавалерыі. Да татараў належалі такія вядомыя роды, як Глінскія ці Богдановічы. Уявіце сабе, Максім Богданович мае татарскія карані, як і браты Луцкевічы, і нават Францішак Багушевіч. У шмат якіх нашых гарадах і мястэчках меліся цэлыя кварталы з татарскім насельніцтвам, якія так і называліся вуліцы татарскія. Увогуле, паводле перапісу 1897 года татараў у Беларусі налічвалася каля 14 тысяч. Прычым гэта пераважна мужчыны. Паводле перапісу 1939 іх было амаль удвая менш. У 1989 годзе ўжо 12,5 тысяч, а сёння ў краіне каля 8,5 тысяч татараў.
Так, пра татараў цікава, але найбольш шматлікім народам, які перасяліўся на тэрыторыю нашай краіны, былі, натуральна, яўрэі-ашкеназы. Ашкеназ так яўрэі называлі Германію, адкуль сталі актыўна перасяляцца ў каралевства польскае і вялікае княства літоўскае ў 14 стагоддзі. У выніку на тэрыторыі Беларусі і Літвы яны ўтварылі асобную групу, якія называлі літвакі. У 16 стагоддзі, калі ўзмацніліся ганенні на яўрэяў у Еўропе, іх колькасць у ВКЛ дасягнула 20 тысяч чалавек, а на пачатак 17-га ўжо каля 40 тысяч. Прычым яны пераважна сяліліся ў гарадах і мястэчках, дзе складалі да 10% насельніцтва. Іх колькасць у гарадах пачала павялічвацца ў выніку войнаў з Масковіяй, калі карэннае насельніцтва вынішчалася захопнікамі. У часы расійскай імперыі Беларусь пераўтвараецца ў адзін з галоўных цэнтраў для яўрэяў, перасяленне якіх далей забаранялася, уведзенай мяжой яўрэйскай аседласці. У выніку на 1897 яны складалі амаль 1 мільён чалавек, або каля 14% усяго насельніцтва Беларусі. А ў гарадах гэты адсотак быў нават каля 40. Аднак да 1917-го 317 тысяч з іх выехалі ў ЗША, а ў час Першай сусветнай вайны каля 600 тысяч былі выселеныя з прыфрантавой зоны. Тады Беларусь агулам з улікам прызваных у войска страціла каля 2 мільёнаў чалавек. Аднак ва ўтворанай БССР без ліку заходняй Беларусі пражывалі каля 400 тысяч яўрэяў. Нездарма ж пры ўтварэнні БССР ідыш стаў адной з дзяржаўных моў. У дадатак да беларускай, рускай і польскай. Дарэчы, гляньце выпуск пра жыццё яўрэяў у Беларусі, які рабіў Мікітос, там вельмі цікава. Пасля ўключэння заходняй Беларусі ў склад БССР у канцы 1939 года у Беларусі агулам пражывала больш за 1 мільён яўрэяў, або каля 10% насельніцтва. Дарэчы, шмат сёння вядомых у свеце дзеячоў паходзяць з беларускіх яўрэяў, як Харрісон Форд, Майкл Дуглас, Вайнова Райдер, Скарлетт Йоханссон, Гвінет Пэлтроу. Я мог бы пералічваць вельмі доўга. З Моталя паходзіў і першы прэзідэнт Ізраіля Хаім Вейцман, а яшчэ прэзідэнты Зальман Шазар і Шымон Перес. Карацей, якіх людзей мы згубілі, затое падаравалі іх свету. Але давайте вернемся да ВКЛ і беларусаў. Беларускае насельніцтва імкліва павялічвалася ў першае стагоддзе існавання ВКЛ. І толькі за адно стагоддзя да сярэдзіны 17-га вырасла амаль на 1 мільён, да 2,7 мільёнаў чалавек. Такімі тэмпамі у Беларусі б сёння магло б жыць каля 35-40 мільёнаў чалавек, калі не ўсе 50. Але ж у нас ёсць добры ўсходні сусед – Масковія. Ёй жа трэба абавязкова кагосьці вызваліць. Вызваленне разумелася ў захопе земляў колішняй так званай старажытнай Русі. Аргумент – агульная праваслаўная вера, бо ў той час у ВКЛ галоўнай рэлігіяй было каталіцтва. Гэтую ідэю маскавіты актыўна эксплуатавалі ўжо ў Лівонскую вайну 1558-1583 гадоў. Так Іван Жахлівы спыніў развіццё аднаго з найбуйнейшых і самых старажытных гарадоў Беларусі – Полацка. У 1563 годзе 50-тысячны горад быў захоплены, а яго жыхары забраны ў няволю, акрамя яўрэяў, якіх ад немаўляці да старых патапілі ў дзівіне. З 2,7 мільёнаў засталося 1,4. Жах. У 1654 годзе новы маскоўскі цар Алексей Михайлович з новай маскоўскай дынастыі Рамановичаў зноў пачаў вайну, зноў назваўшы гэта вызваленнем. І шмат хто паверыў. Але што сабой уяўляе расійскае вызваленне? Паказаў прыклад гарадоў усходняй Беларусі. Так пад маскоўскую падкову трапіў горад Мсціслаўль, адзін з найбольш развітых на 1654 год і вядомы сваімі ваярамі. Нездарма ў 1634 яму было даравана магдэбургскае права і герб «Малая пагоня» у выглядзе рыцарскай рукі з мячом. Дарэчы, думаем сабраць выпуск з цікавостак, якія тычацца гербаў беларускіх гарадоў. Калі вам цікава такое, то го ў каментары. Але давайте да мсціслаўцаў, якія адмовіліся здавацца майскоўскаму ваяводзе Трубяцкому. І ў выніку 12 ліпеня 1654 больш дзясятка тысяч чалавек былі забітыя. А тыя, хто застаўся, атрымалі назву мсціслаўскіх недасекаў. Крыніцы сведчылі. Многих крестьян браки осквернили, также многих девиц растлили, многих жен имали в полон, а мужей секли, чтобы челобитчиков не было. Відавочна, менавіта такія дзеянні маскоўцаў і адбівалі ахвоту ісці пад царову руку. У выніку нават вясковае насельніцтва, якое знаходзілася пад прыгонам мясцовай шляхты і спадзявалася на дапамогу адзінавернай Масквы, зразумела, што такое іх вызваленне, і пачало арганізоўваць атрады шышоў. Так называлі беларускіх партызан. Адсюль і шышвам у рускай мове.
Урэшце, войскам Великага княства Літоўскага сумесна з палякамі пры падтрымцы казакоў удалося адбіцца. І ў 1667 годзе было заключана перамір'е. А ў 1686 нават вечны мір з Масквой. І як думаеце, колькі пратрымаўся гэты мір? Але страты Беларусі ў выніку вайны 1654-1667, якую называлі невядомай, былі каласальнымі. Акрамя вялізных тэрыторый на ўсходзе, ВКЛ страціла значную частку свайго насельніцтва. Толькі уявіце сабе, у Беларусі жыхароў паменела напалову з 2,7 мільёнаў да 1,4. Каля 300 тысячаў розных спецыялістаў і іх сем'яў былі паняволеныя і дэпартаваныя ў Маскву, куды яны прывезлі і нашу мову. Менавіта пад уплывам беларускай мовы ў рускай з'явілася акне. Каб не нашыя продкі, то маскоўцы б і надалей казалі так, як у Серпухаве ці Каломні. Замест «малако» было б «молоко». А былі ж яшчэ ўцёкі беларускіх сялян у сённяшнюю Украіну, каб падалі ад прыгону і бліжэй да свабоды, якую, праўда, даводзілася абараняць разам з іншымі казакамі. Жыццё ішло далей, і на пачатак 18 стагоддзя насельніцтва Беларусі дасягнула 2,2 мільёна. Але калі ў 1700 годзе пачалася паўночная вайна з пастоямі шведскіх і расійскіх войскаў на нашай зямлі, са спаленнем Пятром I Святой Сафіі і мінус 700 тысяч чалавек. Пры гэтым насельніцтва ў Маскоўскім царстве з сярэдзіны 16 стагоддзя да 1700 года вырасла з 6,5 мільёнаў да 12. Да першага падзелу Рэчы Паспалітай, а гэта 1772 год, насельніцтва Беларусі аднавілася да той колькасці, якая жыла ў нас на 1654, каля 2,9 мільёнаў чалавек. Спатрэбілася крыху больш за 100 гадоў. Але цікава, што пасля захопу земляў ВКЛ у 1795 годзе Расійскай імперыі рост насельніцтва на тэрыторыі Беларусі імкліва паскорыўся. І паводле перапісу 1897 тут пражывала ўжо 6 мільёнаў 673 тысячы чалавек, з якіх рускімі сябе лічылі толькі 235 тысяч чалавек, або 3,6%. Прычым да паўстання Каліноўскага расіян у нас увогуле толькі каля 10 тысяч чалавек. Тады, як палякамі, напрыклад, сябе лічылі каля 5% насельніцтва. Што думаеце на гэты конт, напішыце ў каментарах, а мы рушым далей. На пачатку 20-го стагоддзя пачалася масавая эміграцыя жыхароў Беларусі, выкліканая сталыпінскай рэформай, а таксама пошукам лепшага жыцця за мяжой. Толькі ў Сібір перасялілася паводле розных падлікаў ад 300 да 700 тысяч чалавек. Яшчэ паўмільёна выехалі ў Амерыку. Вельмі груба, але мінус мільён беларусаў адправілася ў эміграцыю. І нават, нягледзячы на такія страты, на пачатак Першай сусветнай вайны насельніцтва Беларусі дасягнула ўжо амаль 7,5 мільёнаў чалавек, з якіх каля 2 мільёна, пераважна з заходняй Беларусі, былі прымусова эвакуяваныя ў глыб Расійскай імперыі, у тым ліку і на тэрыторыю сённяшняй Украіны. З іх 128 тысяч аселі ў Маскве, 100 тысяч у Петраградзе, а яшчэ 122 тысячы пераехалі на захад. А вось на іх месца ў Беларусь прыйшлі ўцекачы з тэрыторыі Польшы. І калі кажуць, чаго не хапіла беларусам для ўтрымання Беларускай Народнай Рэспублікі ў 1918 для стварэння сваёй моцнай арміі, то якраз вось гэтых людзей і не хапіла. Нездарма найбольшую падтрымку БНР мела ў Слуцкім павеце, дзе ў бежанства выправілася найменш людзей. Але ў чым быў плюс бежанства? Менавіта тады шмат беларусаў адчула сябе беларусамі, для дапамогі якім у снежні 1915 у Пецярбургу ўтварылася беларускае таварыства дапамогі бежанцам, на будынку якога ўпершыню пасля лютаўскай рэвалюцыі залунаў бел-чырвона-белы сцяг. Менавіта на адной сустрэч з бежанцамі Максім Богданович у Ярослаўлі прачытаў сваю пагоню. І менавіта для працы з бежанцамі бальшавікі арганізавалі Белнацкам на чале з Александром Чарвяковым, які 1 студзеня 1919 абвясціў у Смаленску БССР. Так, у Смаленску, а не ў Мінску. У ваколіцах Смаленска тады жылі некалькі соцень тысяч беларусаў, якія ў дальнейшым русіфікаваліся. Але вельмі крута, што і цяпер шмат беларусаў працягваюць ідэнтыфікаваць сабе беларусамі ў замежжы. Яны робяць шмат крутых беларускіх праектаў, у тым ліку канал «Загляне сонца». Бо без вашай падтрымкі нам было б у мільён разоў складаней. Дзякуй вам. Калі у вас ёсць магчымасць падтрымаць наш праект грошыкамі, то ўсе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні да гэтага відосу.
Пасля падзелу Беларусі паміж Польшай і Савецкай Расіяй паводле Рыжскага міру 1921 года у заходнюю Беларусь былі пераселеныя каля 300 тысяч асаднікаў, польскіх каланістаў, пераважна адстаўных вайскоўцаў з сем'ямі. Пасля паходу Чырвонай арміі ў 1939 годзе значная іх частка была дэпартавана ў глыб СССР у раёны лесараспрацовак. Агулам за некалькі гадоў вывезлі каля 120 тысяч чалавек. Пры гэтым з 1937 праводзілася дэпартацыя і палякаў з усходняй Беларусі, пад якую патрапілі каля 86 тысяч чалавек. Прыкладна столькі чалавек сёння пражываюць у Новаполацку ці Салігорску. Але пасля Рыжскага міру 1921 года у заходнюю Беларусь пачалі вяртацца бежанцы Першай сусветнай. Усё праз вялікі голад у Савецкай Расіі. Вось толькі яны везлі з сабой і новыя ідэі пра магчымасць уз'яднання Беларусі ў межах адной дзяржавы пры дапамозе Саветаў, найперш у выніку новай вайны. Так, у 1919-1924 годах у заходнюю Беларусь вярнулася больш за 700 тысяч з 2 мільёнаў бежанцаў. Аднак шмат хто з іх не знайшоў месца на радзіме і падаўся далей, у Амерыку. У міжваенны час туды рушыла 130 тысяч чалавек. І адно з найбольш супольнасцяў беларусаў з'явілася ў Чыкага, дзе ў 1923 годзе першы кіраўнік БНР Язып Варонка узначаліў беларуска-амерыканскую нацыянальную асацыяцыю. Але паступова шмат беларускіх эмігрантаў трапіла пад уплыў польскіх і рускіх арганізацый і асіміляваліся на новай радзіме. А вось пасля заключэння пагаднення паміж Сталіным і Гітлерам, якое правяло да Другой сусветнай вайны, беларускі народ зноў аб'яднаўся ў адной дзяржаве, у БССР. Цікава, што Масква, як і ў часы Івана Жахлівага, новае заваяванне называла вызваленнем. Мінаюць стагоддзі, а нічога не змяняецца. Але ў кожным выпадку аб'яднанне падзялёнага беларускага народа – гэта важная падзея, у выніку якой БССР павялічвалася са 125,6 тысяч квадратных кіламетраў да 225,6, а насельніцтва з 5,6 да 10,3 мільёнаў. Беласток тады стаў горадам у складзе Беларусі. За гады Другой сусветнай лічылася, што Беларусь страціла 2,4 мільёна насельніцтва. Гэта значыць кожны чацвёрты. Але гісторык Эммануэл Йофе падлічыў усё, нават да чалавека. 3 мільёны 39 тысяч 547 чалавек, або 34% ад даваеннага насельніцтва. Такім чынам, пасля вайны ў Беларусі засталося 7,3 мільёны чалавек. Улады ставілі за мэту вярнуць даваенную колькасць насельніцтва. Але як гэтага дасягнуць? Асабліва, калі па выніках Ялтінскай канферэнцыі Беларусь пазбавілася 17 раёнаў Беластоцкай вобласці разам з Беластокам і 3 раёнаў Брэсцкай вобласці, якія пераходзілі ў склад Польшы. Яшчэ да таго, 9 верасня 1944 з палякамі было пагадненне аб эвакуацыі насельніцтва. У выніку да 1946 у БССР пераехалі 37 тысяч жыхароў Падляшша, а з'ехалі з Беларусі прыкладна 274 тысячы. Вось вам і краіна свабоды. Асабліва, калі ўлічыць, што ў заходніх раёнах БССР адразу пасля вайны пачалі рэпрэсаваць нязгодных са стварэннем калгасаў. У выніку больш за 4 тысячы чалавек былі залічаныя ў шкодныя элементы і выселеныя ў Казахстан і Сібір. Усяго ж у часы Леніна і Сталіна рэпрэсіі на сябе зведалі ад 600 тысяч да 1,4 мільёна жыхароў Беларусі, з якіх былі расстраляныя больш за 350 тысяч чалавек. Сімвалам тых стратаў сталі курапаты ў Мінску. Дарэчы, паслухайце, што пра Сталіна казаў Алесь Адамович, калі шчыра да дрыжыкаў. Я считаю, что это он, Сталин, уничтожил огромную часть моего народа. Я знаю, что это он, Сталин, лишил мою страну нормального земледелия. Дарэчы, калі вам цікавы выпуск пра Адамовича, то маякніце. Вы ўжо ведаеце, як гэта зрабіць. Пакуль адных рэпрэсавалі і выкідвалі з Беларусі, на дапамогу з аднаўленнем насельніцтва прыйшлі краіны захаду. США і Вялікая Брытанія паспрыялі вяртанню ў СССР пасля 1945 года каля 4 мільёнаў чалавек, у тым ліку 520 тысяч беларусаў. Пераважна гэта былі ваеннапалонныя і вывезеныя на прымусовыя працы. Але таксама былі сярод іх і тыя, хто паспеў папрацаваць на немцу, але паверыў у савецкую прапаганду, што ўсё змяняецца, што там няма галечы і няма бяздомных, бо праца для ўсіх абавязковая.
Што ёсць свабода веравызнання, а на пенсію выходзяць жанчыны ў 50 гадоў, а мужчыны ў 55. Вось такія казкі расказвалі савецкія прапагандысты, каб толькі прымусіць людзей вяртацца. І гэта, на жаль, працавала. У выніку, як апісваў Валер Каліноўскі ў кнізе «Дзеці Францыі. Гісторыі сем'яў, якія паверлі Сталіну», гэта вяло да паламаных лёсаў. Як згадывала Яніна Грынцевіч Сташко. На савецкай мяжы ў нас забралі французскія пашпарты, нібыта каб зрабіць савецкія дакументы. Забралі таксама нашы грошы, бо іх трэба было памяняць, бо тут гэта не грошы, а паперкі. І пашпартоў яны не вярнулі, і грошы ў савецкай валюце не аддалі. Гэта быў вялікі падман. У 1946 годзе справамі міграцыі заняўся створаны пры Савеце міністраў БССР аддзел перасялення і рэпатрыяцыі, які пераўтварыўся ў цэлае ўпраўленне па набору працоўных і быў скасаваны толькі ў 1960-е гады. Ужо за першыя 4 гады пасля вызвалення Беларусі удалося працягнуць сюды амаль 1 мільён мігрантаў. Гэта, канешне, найперш тыя беларусы, якія вярталіся з эвакуацыі ў глыб СССР. Адначасова беларусы працягваюць выязджаць з краіны ў розныя рэгіёны СССР, і толькі за 1951-1965 гады краіну пакінулі амаль 1,1 мільён беларусаў, якія перабраліся ў асноўным у Калінінградскую вобласць, Казахстан, Карэлію і Архангельскую вобласць Расіі. А вось замест беларусаў у Беларусь прыязджалі найперш жыхары Расіі, якія складаюць да 40% усіх эмігрантаў у нашу краіну. На другім месцы былі ўкраінцы, 13%. І селяцца пераважна ў буйных гарадах, такіх як Брэст і, натуральна, Мінску, які фактычна адбудоўваўся наноў і наноў засяляўся. Таму не дзіўна, што на 1989 год расіян у нас было ажно 13% насельніцтва, або 1,34 мільёны чалавек. А пасля іх колькасць пачала скарачацца. І сёння іх налічваецца каля 700 000 чалавек, альбо 7,5%. Пры гэтым уявіце, што кожны 12 з іх у 2009 годзе назваў сваёй роднай мовай беларускую. Дзякуючы міграцыі і натуральнаму прыросту, урэшце да канца існавання СССР удалося аднавіць даваенную колькасць насельніцтва ў Беларусі. Больш чым 10 мільёнаў чалавек. І нават яе перакрочыць. Але пасля прыхода да ўлады Лукашенка штосьці пайшло не туды. Толькі факты. За час яго кіравання беларусаў у Беларусі стала менш на 1,5 мільёны. Калі ў лічбах, то столькі насельніцтва, як цяпер, крыху больш за 9 мільёнаў, жыло ў нашай краіне ў 70-х. Back to 1971. Назад у будучыню. І варта адзначыць асобна. Пасля 2020-го нашу краіну пакінула ад 300 до 500 000 чалавек. Як лічыце? Зноў ходзім па коле. Давайце абмяркуем у каментарах. Але мне здаецца, што Беларусь гэта не пра маленькую краіну, як любіць казаць тая ж Арына Сабаленко. Цяпер Беларусь уваходзіць у топ-13 краін Еўропы па памеры, крышку саступаючы Брытаніі і Румыніі. Па насельніцтве мы займаем 17-е месца. І гэта нягледзячы на тое, які трындзец быў на нашых тэрыторыях увесь час. Як мінімум 4 разы колькасць нашага насельніцтва змяншалася ўдвая. І тое, што мы увогуле засталіся на мапе, выглядае трошкі цудам. Але калі засталіся, то дакладна трэба максімальна шырока расказваць пра тое, чаму беларусы крутыя і займаюць пачэснае месца сярод народу свету. Давайце рабіць гэта разам. А я зноў дзякую вам за тое, што даглядзелі гэты ролик до конца. Гэта сапраўднае натхненне і матывацыя рабіць праект далей. Калі націснеце падабаечку, то будзе зусім цудоўна, бо так відос пабачыць больш беларусаў ва ўсім свеце. Калі ў вас ёсць лішняя капейчына на беларускую справу, то ўсе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні да гэтага відоса. Дзякуй вам за прагляд, дзякуй за донат і давайце беларусець разам.